І я би хотів, Катерина, почати з такого, можливо, не зовсім чеканого питання про твоє ураження того, що ти зустріла на волі. Я розумію, що за кратами у тебе складувалася певна картина того, що відбувається на волі. Ці наступала з тим, що ти уявляла, що тебе натхнило і, може бути, нечто розчарувало з того, що... Конечно, я хочу сказать, что сегодня пришел на эту встречу, завітав до нас. Мне вельми приємно, що є цікавість. І головне хіба відрознення той картини світу, яка була у зневоленні, не тільки в мене, але шмат у зневолених, це той нав'язаний нам дискурс, правда, що всі забилися, і все було марно, і про нас ніхто більше не пам'ятає, ми справді нікому не потрібні. Ось гэта оказалася такой вялікай хлуснёй, і побачивши колькі не толькі тут у Вільні, але і ў Варшаве, і па ўсім свеце беларусаў падтрымлівала нас у зняволенні, нас палітвязняў. Вось гэта, конечно, такое асноўнае адрозненне, якое мяне моцна ўразіла ў станоўчым плане. Што мяне ўразіла ў адмоўным, гэта вельмі моцная палярызацыя унутры эмігрантскіх колаў. Гэта палярызацыя, якая даходзіць не проста да нейкай канструктыўнай дыскусіі, а часам мае свае негатыўныя бакі, скажам так. Вось гэта мяне хутчэй ўразіла адмоўна, што мы ўсе маем адну мэту, гэта шчаслівая, свабодная, вольная Беларусь, і тое, як часам недалікатна і непяшчотна ставімся мы, беларусы, ў гнанні адзін да аднаго, вось гэта часам робіць балюча і расчароўвае. Вось гэта мае такія шчырыя ўражанні ад першых 3 месяцаў.